Добрый дзень, паважаныя сябры! Вітаю вас у маёй рубрыцы «Казкі на канапе». Сёння мы з вами будзем весці размову пра жабак. Яшчэ мінулым летам, калі я вечарам аднойчы выйшла на канаву, то пачула нейкую размову жабак. Пра што яны мне казалі, я тады не ведала. Але зараз, калі я перавяла мову жабак на літаратурную мову, то я зразумела, што яны расказвалі мне пра сваіх суродзічаў, пра якіх напісала цудоўную кніжку беларуская пісьменніца Наталья Бучынская, і называецца яна «Прынцэса Алівія і жабіны вочкі». Вось паслухайце, як казалі мне жабкі пра сваіх суродзічаў. Жила-была дзяўчынка на імя Зоська. Самая такая звычайная дзяўчынка. Аднойчы яна вырашыла стаць прынцэсай. Неадкладна. І яна звярнулася з гэтым пытаннем да мамы. Але мама здзівілася: «Ну навошта табе, Зоська, становіцца прынцэсай? Чаго ж табе не стае? У цябе і цацкі добрыя ёсць, і кніжкі, і ўбораў шмат прыгожых, сукеначак. Ну навошта табе прынцэсай?» Але малая ўсё роўна пыталася: «Як хачу я стаць прынцэсай? Як мне гэта зрабіць?» Тады мама сказала: «Ну, можа, трэба выйсці замуж за прынца хіба». Тата, які працаваў мастаком, намаляваў для сваёй дачушкі каралеўскі замак, і на гэтым яго роля скончылася. Два старэйшых брацікі, якія былі ў Зоські, пасмяяліся крыху і сказалі: «Зоська, чакай Новы год, там надзенеш прыгожую новую сукенку, надзенеш на галаву карону і станеш прынцэсай». Але ж Зоська не хацела гэтага, і калі яна зразумела, што ніхто не хоча ёй дапамагаць, яна вырашыла, што трэба разлічваць толькі на сябе. Цэлымі днямі яна гартала дзіцячыя кніжкі пра прынцэс, пераглядзела ўсе мульцікі там, дзе ёсць прынцэсы, і прыйшла да высновы, што для таго, каб чараўніцтва адбылося, патрэбна абавязкова чарадзейны пруток, или волшебная палачка па-руску. Дзяўчынка прыглядалася на вуліцы і там і сям, але былі нейкія пруткі звычайныя, ніякія яны не былі цудоўныя і не дапамагалі ёй пераўтварыцца ў прынцэсу. Аднойчы яна гуляла каля сажалкі, скакала праз ручаёк, што злучаў сажалку з лужынай. Яна ўяўляла ў гэты момант сябе прынцэсай, якая змагаецца з крыважэдным цмокам і уцякае праз быстраходную раку. І яна прыгала з аднаго боку сажалкі на другі, гэп направа, гэп налева. І раптам яна заўважыла, што лужынка вось-вось знікне. Сонца было вельмі яркае, і вада пад пякучым сонцам вельмі хутка выпаралася. Дзяўчынка схапіла свой шуфлік цацачны і пракапала гэты ручаёк яшчэ глыбей. І вада з сажалкі імгненна напоўніла ручаёк і лужынку. І Зоська далей прадаўжала скакаць, а калі яны ўжо з мамай збіраліся пайсці дадому, яна раптам убачыла вельмі такую кветачку, кволенькую, але вельмі такую прыгожую. І яна сарвала яе і паднесла да мамы, каб спытацца, што гэта за кветачка. А мама дзяўчынцы адказала, што кветачка называецца жабіны вочкі. Дзяўчынка напачатку здзівілася, як можа быць кветачка насіць такую назву жабіны вочкі. А яшчэ мама ёй расказала, што гэта кветачка вельмі цудадзейная. Ось гэты момант Зоська для сябе адзначыла асабліва. Прыйшоўшы дамоў, яна паставіла кветачку у шклянку з вадой радам са сваім ложкам. І яна чамусьці, дзяўчынка падумала, што нейкае чарадзейства абавязкова адбудзецца. Вось менавіта гэтай ноччу і адбудзецца. І настане прынцэсай абавязкова. І скажу я вам, што ў гэтую ноч сапраўды адбылося чарадзейства. Пра гэта я вам і хачу пачытаць. Цуд сапраўды адбыўся. Уночы Зосьцы прысніўся незвычайны сон. Да дзяўчынкі са столі
Проста па ланцужку жырандолі спусцілася нейкая дзіўная істота, больш падобная на жабку, чым на казачную фею хросную. Госця была апранутая ў зялёную сукеначку з фальбонкамі. На галаве зяў каштоўнымі каменьчыкамі абручык, а ў лапцы яна трымала кветачку, вельмі падобную на тую, якую Зоська прынесла сёння з сажалкі. «Ква!» – сказала госця замест прывітання і важліва паглядзела на малую. Відаць, чакала адказу ад Зоські. Але Зоська моўчкі лыпала вачыма. Каб перад ёй з'явілася фея хросная, дзяўчынка дакладна б ведала, як сябе паводзіць. Трэба зрабіць прыгожы паклон і запрасіць госцю прысесці. А як сукастракаць жабку, няхай сабе і такую прыбраную, якая да таго ж гайдаецца яшчэ на жырандолі, як на арэлях? «Ну-ну», – іранічна заявіла фарсістая жабка, – «толькі не рабі выгляд, што ты мяне не чакала». Зосчыны вочы яшчэ больш акругліліся ад здзіўлення. «Што, і праўда не чакала? А павінна была. Я Ква-фея. Успомні, ты і жабурынне маё выратавала, і незабудку сарвала». Дзяўчынка маўчала, як вады ў рот набраўшы. Яна ніколі ў сваім жыцці не чула пра Ква-фею. Вось я вам пакажу малюнак у кніжцы, як выглядае Ква-фея, і крыху збянтэжаная дзяўчынка, якая не чакала ўбачыць яе ў сваім пакоі. «Ну, добра, зараз патлумачу», – паабяцала жабка і скочыла з жырандолі на падваконне. «Ты сёння ля сажалкі гуляла?» І раўчук пракапала якраз да месца, дзе я сваё жабурынне адклала. Цяпер лужына не перасохне, і жабурынне маё не загіне. Праўда, каб ты не сарвала кветачку незабудкі, я цябе б не знайшла, нават дзеля падзякі». «Незабудку я не рвала», – нарэшце разляпіла сохлы ад хвалявання вусны дзяўчынка. Я гэта жабіны вочкі сарвала, во, стаяць». І Зоська ткнула пальчыкам у бок шклянкі. «Ого, нехта яшчэ памятае гэтую назву?» – здзівілася жабка. «Моя мама памятае», – ужо ахвотна пачала тлумачыць дзяўчынка. «Яна піша для часопісаў і ведае ўсё на свеце». «Няўжо?» – акругліла вочы Ква-фея. «І яна расказала табе, якая чароўная сіла ў гэтай кветачцы?» «Яна расказвала», – сумелася Зоська, – «але толькі я не ўсё зразумела». «Вось гэтая няўважлівасць», – пачала жабоська, але зараз жа перапыніла сябе. «Ай, не буду я цябе ушчуваць ды павучаць. Проста перакажу табе, ну і лепш запомніцца. Кветачка гэта называецца балотная незабудка. Яна можа вяртаць памяць. Паглядзіш на яе і адразу згадаеш усё, пра што забыўся. А іншая назва – жабіны вочкі, ад падабенства яе блакітных кветачак з нашымі вочкамі». Жабка закаціла ў вочы ўгору і зрабіла паўзу. Відаць, каб Зоська паспела зрабіць якісьці камплімент. Зоська зірнула на кветачкі і хацела запярэчыць, што яны зусім не падобныя да жабіных вочак, але крыху сумелася і прыкусіла язычок. Не дачакаўшыся камплімента, Ква-фея тлумачыла далей. «Ты жабурынне выратавала і незабудку сарвала. Гэта напамінак мне, каб не забылася цябе аддзячыць і каб па водару гэтай кветачкі я сябе адшукала». «Ну, яна амаль не пахне», – удакладніла Зоська. «Нюх тонкі трэба мець, каб такія пахі адчуваць. Ну, вось як у мяне», – пыхліва адзначыла жабка. «Дык вось, я ўжо тут і гатовая аддзячыць за ўратаванне жабурыння. Прасі, чаго хочаш». «Я хачу стаць прынцэсай», – не раздумваючы выпаліла Зоська. «Ква!» – жабка са здзіўленнем глядзела на дзяўчынку. «А нічога лепшага ты не прыдумала?» Зоська энергічна закруціла галавой. «Ой, неразумная дзяўчо, навошта табе гэта? Такое моцнае чараўніцтва здольнае ўсё жыццё сапсаваць».
Паслухай добрай парады, ну захаці ты што-небудзь іншае. Не, надзьмулася Зоська, хачу быць прынцэсай і ўсё тут. Ну, няхай сабе, будзь прынцэсай, толькі не жалься пасля. Квафея лёгенька дакранулася сваёй кветачкай да той незабудкі, што стаяла ў шклянцы, і яна засвяцілася мяккім святлом. Гэтай кветкай ты павінна паказатаць брушкі 6 жабкам, папярэдне накарміўшы іх камарамі. І яны тады стануць тваімі служкамі, а ты прынцэсай. Ды глядзі, імя сваё не забывай, а то дачакаешся, што служкі цябе саму ў жабкі зачаруюць. Жабка скокнула на падваконне і знікла. Вось такі пачатак гэтай цудоўнай гісторыі. Але ж, паважаныя сябры, я не буду вам далей чытаць або расказваць пра тое, як Зоська лавіла жабак, як яна карміла камароў, як яна пераўтварылася ўсё ж такі ў прынцэсу. І новае імя для сябе прыдумала Алівія, каб гучала прыгожа, што там нейкая Зоська. І падчас яе жыцця ў каралеўстве я таксама не буду вам расказваць. І як яна сустрэлася з жалезным цмокам, які хацеў разбурыць і знішчыць тое каралеўства, дзе жыла Зоська са сваімі татам і мамай і братамі. А таксама у кніжцы ідзе гамонка пра адважнага рыцара Квыха, які выратаваў Зоську Алівію. І ўсё гэта вы, сябры, даведаецеся, калі прачытаеце кніжку Наталі Бучынскай, якая называецца «Прынцэса Алівія і жабіны вочкі». Ну, а героі кніг Наталі Бучынскай пасля ўсіх гэтых прыгод, канешне, вярнуліся ў сваю сажалку і вельмі рады жыццю на свабодзе. А Зоська таксама радуецца жыццю, радуецца таму, што радам з ёй жывуць мама і тата, яе браты і ўсіх, каго яна любіць. І больш Зоська ўжо не хацела пераўтварацца ў прынцэсу. Я вельмі раю вам узяць эту кніжку ў бібліятэцы і пачытаць разам са сваімі прыгожымі дачушкамі-прынцэсамі. Дзякуй за ўвагу. Наталя Бучынская, «Прынцэса Алівія і жабіны вочкі». Да пабачэння, да новых сустрэч. Дзякую вам.